Знакамітыя людзі, героі сацыялістычнай працы, ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, архаічныя экспанаты, дасягненні індустрыі спорту, культурная спадчына. Пра гэта расказвае выстава, прымеркаваная да 80годдзя ўтварэння Віцебскай вобласці. Яе экспазіцыя разгарнулася ў абласным краязнаўчым музеі, дзе прадстаўлены унікальныя прадметы і матэрыялы з музейных фондаў усіх раёнаў. Як яны дапамагаюць узнавіць карціну развіцця прыдзвіння, ведае Інна Кірыенкова. У нас в фондах сохранилось две ленты. Одна и с ножницами, одна из которых это пуск первого троллейбуса в городе Витебск, а вторая это лента и ножницы при пуске Лукомльской ГРЭС в 1965 году. И здесь же рядом у нас представлен макет шлюза Березинской водной системы, который является одним из старейших на территории не только Витебской области, но и всей Беларуси. Он начал свою работу в 1805 году. Трэба было прыкласці шмат намаганняў, каб стварыць падобную экспазіцыю, прызнаецца Надзея Варламова. 21 раён, і ў кожным нават не адзін музей. І патрэбна было вылучыць тыя экспанаты і дакументы, якія б паказвалі адметнасць і спецыфіку кожнага рэгіёну. І калі, да прыкладу, для гарадка ўласціва ажурнае ткацтва, то расоны багатыя на музейныя матэрыялы часоў Вялікай Айчыннай вайны. У выніку атрымалася надзвычай багатая і рознапланавая экспазіцыя. Каждый музей предоставил от 10 до 15 предметов, фотографий, а наш музей из своих фондов предоставил около 200 музейных предметов. Ёсць нават экспанаты, якія вяртаюць нас у глыбокую старажытнасць, эпоху да нашай эры. Пра гэта расказваюць керамічныя цацкі-свістулькі знакамітага бабінавіцкага майстра Траяноўскага, рамяство якога асаблівая гордасць лёзнінскай зямлі. На территории Лёзнинского района поселились первые люди, и они уже занимались тем, что обрабатывали керамику, делали из нее не только утварь, посуду, но и предметы быта, предметы для развлечения, предметы обереги, в том числе и игрушки-свистульки, традиция которых продолжается до сих пор. На выставе нельга не заўважыць дэталі і станкі цяжкай і авіяцыйнай прамысловасці, тэкстыльныя матэрыялы. Усе гэтыя экспанаты з музейных фондаў дазваляюць яскрава прасачыць гісторыю станаўлення эканомікі Віцебшчыны. У прыватнасці бліжэй пазнаёміцца з тым, што ж уяўляла сабой прамысловасць 40-х-50-х гадоў минулага стагоддзя. У нас были и текстильные, и веревочные, и какие-то самотужные предприятия по пошиву одежды, и разработке каких-то новых технологий на том же КИМе, то есть искали новые подходы, и плюшевые ткани, и заказывали синтетические нити для того, чтобы новые ткани на всесоюзный рынок поставлять. І асаблівая гордасць прыдзвіння знакамітыя яе людзі, якія геранічна абаранялі свой край у Вялікую Айчынную вайну, адраджалі народную гаспадарку ў пасляваенны час, рабілі самаадданай працай свой унёсак у станаўленне рэгіёну. Пра гэта расказваюць ганаровыя граматы і дыпломы. Дарэчы, арганізатарам выставы ўдалося адшукаць дыплом гонару, якім былі адзначаны заслугі ў развіцці сельскай гаспадаркі бацькі старшыні Віцебскага аблвыканкама Мікалая Шарснёва Мікалая Яфрэмавіча Шарснёва. Гэтай узнагароду, якую зацвердзіў галоўны камітэт выставы дасягненняў народнай гаспадаркі СССР, ён быў удастоены ў 1980 годзе. Віцебшчына ганарыцца сваімі землякамі, слаўнымі традыцыямі, і падобная выстава ў чарговы раз гэта даказвае. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.